Фу, ну, яшчэ разок. Я адчуваю, зараз у мяне ўсё атрымаецца. І раз. Ой, ой, прывітанне, сябры. О, што тут здарылася? Ой-ой-ойачкі. Ой, Ослік, што ты рабіў пад сталом? Я туды зваліўся. Ой, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой, толькі у цябе, як я бачу, Ослік, ён зусім нядобры. Чаго гэта ты пад стол зваліўся? Хадзіць развучыўся? Не развучыўся. Я проста паспрабаваў устаць на галаву. У мяне гэта амаль атрымалася. На галаву? Ну так. Ой, Яночка, дапамажы мне, калі ласка. Прынесці лёд, каб да гузакоў прыкласці? Гэта я худзенька. Не, Яночка, ніякі лёд мне не патрэбны, дзякуй. А чым табе дапамагчы? Я яшчэ раз паспрабую устаць на галаву, а ты мяне падтрымай. Буслік, спачатку скажы, а навошта табе гэта? Не скажу. Тады я не буду табе дапамагаць. Што гэта за тайны ад сяброўкі? Яночка, не крыўдуй, калі ласка. Гэта навуковы эксперымент. Навуковы? Як цікава, расказвай. Я на перапынку пачуў размову двух дарослых хлопчыкаў. Яны гаварылі, што адзін вядомы кампазітар перад тым, як пачаць пісаць музыку, заўсёды стаяў на галаве. О, дзіўна. А ты ўпэўнены, што ўсё правільна пачуў, Буслік? Упэўнены. Хлопчыкі казалі, што так кампазітар натхняўся, і яму ў галаву прыходзілі новыя ідэі. А ты што, хочаш быць кампазітарам, Буслік? Яшчэ не ведаю. Можа, калі стану на галаву, адразу гэта зразумею. Дык што, Яночка, ты мне дапаможаш? Ну, калі табе так трэба... Трэба, Яночка. Добра, давай паспрабуем. Ты нахиляйся, а я попробую тебе подштурхнуть. Так. И... Ой-очки! Яночка, ты не побилась? Здається, не. Ой, Буслик, ты таки маленький, а на самой справе довольно тяжкий. Ой, я тебя не утрымала. Ой, пробач, Яночка. Паспрабуем яшчэ. Калі на гэты раз мы звалімся не так удачна, можа, лепш пашукаць іншы спосаб натхняцца, больш бяспечны. Ой, на жаль, іншых я не ведаю. А давай запытаемся у каго-небудзь. Напрыклад, у дзядулі Дабрадзея. Ён жа казкі піша. Яму натхненне проста неабходна. Цудоўная ідэя, Яночка. Дзядуля! Дзядулечка! Ходите до нас, коли ласка! Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Привітання, дзядуля! Добрый вечер! Кликали меня? Так, дзядуля, нам вельмі патрэбна ваша дапамога. Так, рассказывайте, что здарылася. Дапамагу, чым змагу. Я пачуў, што адзін вядомы кампазітар натхняўся стоячы на галаве. Ці малы штосьці пераблытаў? Не, нічога Бусік не пераблытаў. Ігор Стравінскі сапраўды любіў стаяць на галаве. Так ён аслабаняў месца для сваіх ідэй новых. Ну вось, дзядулечка, дапамажыце мне, калі ласка, стаць на галаву. Ой, Буслік, гэта зусім не абавязкова рабіць. Таленавітыя людзі натхняліся по-рознаму. Ой, а падкажыце, калі ласка, Бусліку больш бяспечны спосаб натхняцца. А то ён ужо 2 разы пад стол валіўся. Сапраўды, падкажыце. Ой, калі ласка, маленькі. Напрыклад, у сусветна вядомага пісьменніка Віктора Юго была маленькая фігурка сабачкі.
якую ён заўсёды ставіў перад сабой, калі працаваў. Цудоўны спосаб. Ага. Буслик, можешь выбрать любую цацку и натхняться. А вось яшчэ адзін славуты кампазітар Эдвард Грых на свае канцэрты заўсёды насіў у кішэні фігурку жабкі. Ён лічыў гэтую жабку шчаслівай? Менавіта. Цікава, кагосьці жабкі натхняюць. А сусветна вядомы філосаф Фрыдрых Ніцшэ лічыў, што седзячы немагчыма нічога напісаць геніяльнага. Воді восы. І як жа ён працаваў? Не за столом? Лежачы ці стоячы. Ведаеце, Ага. а мне час ад часу стоячы таксама лепш думаецца. А я люблю хадзіць і разважаць. Ага, кожны творчы чалавек шукае свой спосаб натхнення. І дзеля гэтага не абавязкова стаяць на галаве. Чакайце, я зразумеў. І што ж ты зразумеў, маленькі? Мяне лепш за ўсё натхняе, калі я размаўляю з вамі, сваімі сябрамі. Калі вы побач, у мяне ўсё атрымліваецца. Дык гэта цудоўна, Буслик. Калі табе спатрэбіцца натхніцца, ведай, я заўсёды гатовая дапамагчы. Якія ж вы ў мяне цудоўныя кветачкі мае. А я для вас хачу зрабіць нешта прыемнае. Дзякуй, дзядулечка. Тады уладкоўвайцеся зручней, я ўключу для вас цікавую вячэрнюю казку. Здорово! Глядзім, сябры. Ага. Дзякуй, дзядулечка, за мультфільм. Ведаеце, а мультики таксама натхняюць. Мне нават захацелася прыдумаць якую-небудзь казку. Прыдумаеш абавязкова, Буслік, толькі ўжо заўтра. Бо зараз самы час чысціць зубкі, мыць створыкі і класціся спаць. А сны таксама могуць натхняць? Ой, безумоўна. Тады пабеглі спаць хутчэй. Ага. Добраныч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай,